Прывітанне, шановныя сябры. Мяне завуць Ігор Мельнікаў, гісторык, кандыдат гістарычных навук, чалавек, які займаецца гісторыяй міжваеннага часу, а таксама гісторыяй даваеннай савецка-польскай мяжы, а таксама зону загароды і баёў на гэтай самай даваеннай мяжы ўжо ў 41 годзе. Прапанавалі мне зрабіць для вас лекцыі, і вось адна з іх будзе якраз прысвечана той самай, па сутнасці, даваеннай савецка-польскай мяжы. Тэме, якая сапраўды вельмі цікавая і дае адказы на вялікую колькасць пытанняў ўжо сённяшняга дня. Як ведаем, у 1921 годзе быў падпісаны пакаёвы трактат ці Рыжская мірная дамова, зразумела, у сталіцы Латвіі. У сакавіку 1921 года баюючыя бакі, гэта савецкая Расія, тады яшчэ не Савецкі Саюз, а менавіта бальшавіцкая Расія і Польша, неафіцыйна якую называлі Другая Рэч Паспалітая, падпісалі Рыжскую мірную дамову. Першапачаткова перамовы павінны былі адбывацца ў Мінску, але ж там быў і фронт блізка, і пазіцыя бальшавікоў была незразумелая, таму вырашылі перанесці якраз перамовы ў нейтральную Латвію. Латвія не ўдзельнічала ў польска-бальшавіцкай вайне. А ў выніку мяжа прайшла, як вядома, зусім побач ад сталіцы Савецкай Беларусі. Больш таго, бальшавікі ў асобе Ёфэ, кіраўніка дэлегацыі, планавалі аддаць Менск палякам, але ж у Варшаве вырашылі, што хопіць гуляцца з гэтымі суседзямі у федэралізм, трэба будаваць такую нацыянальную дзяржаву. Ну і ўрэшце рэшт, 21 год, памежныя слупы з'яўляюцца на тэрыторыі Беларусі і, на жаль, дзеляць нашу тэрыторыю на две часткі. На тэрыторыю БССР, маленечкую пасярэдзіне, вы памятаеце лекцыю кіраўніка дзяржавы і мапу гэтую, некалькі паветаў у цэнтры Беларусі. Гэта БССР, на ўсход была РСФСР. Ну а заходняя частка, сённяшняя Гарадзінская і Берасцейская вобласці, гэта тэрыторыя Другой Рэчы Паспалітай. У цэнтры гэта Навагрудскае воеводства, на поўдні гэта Палескае воеводства, на поўначы гэта трошкі пазней будзе Віленскае воеводства пасля далучэння сярэдняй Літвы. Так вось, з гэтай сітуацыяй афіцыйна бальшавікі пагадзіліся, але ж неафіцыйна вырашылі змагацца. І вось галоўная тэма нашай лекцыі – гэта актыўная выведка. Што гэта такое і якую ролю яна адыгрывала менавіта ў міжваенны час. Гэта досыць важны момант, таму што адкрывае вочы на вялікую колькасць праблем. Так вось, бальшавікі не пагадзіліся на статус-кво, нягледзячы на тое, што на афіцыйнай паперы, дамове аб пакоі, аб міры стаяць подпісы бальшавіцкай дэлегацыі. І ўжо, па сутнасці, з 21 года у сталіцы БССР, у Менску, у Лошыцы, у іншых месцах ідзе падрыхтоўка спецыяльных дыверсійных атрадаў. Утрака ідзе пра актыўную выведку. Вось так яна называлася. Гэта паточна можна назваць выведка боем проста, насамрэч. У савецкі час у гістарыяграфіі спрабавалі прыдумаць, што гэта былі партызанскія атрады, якія проста не маглі пагадзіцца з тым, што палова тэрыторыі Беларусі апынулася пад палякамі. Насамрэч, гэта была добра падрыхтаваная вайсковая аперацыя, і яна была накіравана менавіта на дэстабілізацыю сітуацыі на паўночна-ўсходніх ваеводствах Другой Рэчы Паспалітай, на гэтых тэрыторыях, пра якія я ўжо раней сказаў, гэта ваеводствы. Сітуацыю асабліва моцна дэстабілізаваць не прыходзілася, толькі што скончылася польска-бальшавіцкая вайна, да гэтага часу была жудасная Першая сусветная вайна, і тэрыторыі былі сапраўды вынішчаны эканамічна,
сітуацыя з насельніцтвам была кепская, вёскі былі выпалены. Мы ведаем, што з 15-го года царскія ўлады праводзілі такую тактыку выпаленай зямлі, адступаючы, нічога не пакідаць кайзераўцам. Ну і менавіта вось калі шмат бежанцаў вярталася з Расіі, то на тэрыторыі ўжо новай дзяржавы, то бок Польшы, яны бачылі проста вось выпаленыя вёскі, заросшыя ўжо бур'янам. І сітуацыя была сапраўды кепская. Бальшавікі гуляліся на тым, што зямлю, лесы атрымліваюць ці то паны, ці то нейкія там чыноўнікі, ці то простыя вайсковыя асаднікі. І шмат было выпадкаў, калі мяжу пыталіся перанесці вось гэтыя слупы ці то на захад, ці то на ўсход. Асабліва гэта было пад Нясвіжам, калі мясцовыя людзі сталі вырубаць лес. Гэты лес быў у ардынацыі радзівілаў. Радзівілы ўжо пачалі звяртацца да польскіх улад, каб былі нейкія санкцыі супраць гэтых людзей. Ну і зразумела, што людзі выказаліся за тое, каб застацца ў савецкай Беларусі. Аднак вяртаемся да актыўнай выведкі. Гэта былі добра падрыхтаваныя вайсковыя атрады, якімі кіравалі афіцэры чырвонай арміі. Ну, самымі вядомымі па сёння з'яўляюцца Арлоўскі, Часаў, іх было значна больш. Зразумела, што да гэтых падраздзяленняў паступова далучаліся таксама і мясцовыя жыхары, якія якраз такі давалі магчымасць назваць гэтыя падраздзяленні нейкімі партызанскімі атрядамі. Ужо ў 22-м годзе палякі, па сутнасці, захлебнуліся ў гэтай сітуацыі, бо атрадаў было вельмі шмат, а нападаў, насамрэч, досыць крававых не памяншалася, а рабілася больш. Ну вось, у 22-м годзе Арлоўскі ў раёне Белавежскай пушчы знішчае паліцэйскі пастырунак. Пры гэтым ён спальвае сядзібу на добрае дрэва. З 15 чэрвеня па 6 жніўня 22 года на тэрыторыі Гарадзінскай сённяшняй вобласці было праведзена 9 баявых аперацый. Гэта дастаткова шмат на такую сітуацыю, і досыць моцна прыйшлося рэагаваць палякам, бо былі спалены і разгроблены 3 маёнткі, быў спалены палац князяў друцкіх любецкіх, но гэта не пра Новае поле, гэта менавіта пра тэрыторыю на захадзе. Таксама напалі гэтыя дыверсанты на маёнтак Струга ў Столінскім павеце. У 23-м годзе сітуацыя яшчэ больш ускладнілася, і быў напад на маёнтак Молдава у Драгічынскім павеце. Ну і кульмінацыя гэтай актыўнай выведкі прыйшлася на 24 год. Я падчас працы ў Цэнтральным вайсковым архіве знайшоў досыць шмат дакументаў польскай паліцыі. Тады менавіта польская паліцыя ахоўвала мяжу да 24 года. Дык вось там, сярод іншага, ёсць цэлыя справаздачы пра тое, як былі ўзброены гэтыя атрады. І на той момант, 23-24 год, гэта былі сапраўды такія цяжка ўзброеныя падраздзяленні. Ну, можете себе уявіць, на невялічкі атрад 3-4 ручных кулямёты. Гэта досыць моцна, сапраўды, як сёння кажуць, цяжка ўзброеныя напад, партызаны, можна сказаць, дыверсанты. У 24 годзе адбываецца некалькі гучных досыць такіх падзей. Арлоўскі нападае на цягнік, які перавозіў палескага воеводу Дэўнаровіча. І на станцыі Лоўча досыць моцны момант адбываецца, таму што там з Дэўнаровічам ехалі і паліцыянты, і шмат прадстаўнікоў адміністрацыі. Дык вось, абяззброілі яны ўсіх, нікаго не забілі. Але у Ленінградскай праўдзе, савецкай газеце, пісалі, што нават высеклі гэтага Дэўнаровіча прылюдна. Ну і, зразумела, абрабавалі пасажыраў цягніка, забралі грошы, забралі каштоўныя рэчы і гэтак далей. У жніўні 24 года адбылася самая
важная падзея ў гісторыі вось гэтай актыўнай выведкі. Гэта напад атрада Ваўчасава на Стоўбцы. Прычым рабіўся гэты напад у адпаведнасці з усімі правіламі тактычных баявых дзеянняў. Партызаны ўвайшлі ў мястэчка, атачылі ўсе выхады з горада, атачылі ўсе ключавыя будынкі, пошта, пастарунак паліцыі, мясцовае кіраванне ўпраўлення. Ну і пачалі зачышчаць гэты раён. Пры гэтым у баях з гэтым боестыкненнях з гэтым падраздзяленнем бальшавікоў загінулі досыць шмат, некалькі паліцыянтаў, досыць шмат людзей было паранена, і, канешне, это была досыць моцная такая аперацыя, але рабілася яна не проста таму, што вось мы хацім скалыхнуць. У гэты момант у турме ў Стоўбцах знаходзіліся кіраўнікі камуністычнай партыі Польшы. І вось дзеля гэтага была праведзена гэтая аперацыя. Зразумела, што гэты Корчак быў вызвалены, яго забралі. Некалькі чалавек трапіла з гэтых напаснікаў у польскі палон, потым іх судзілі, прысудзілі да смерці некалькіх, аднаго, здаецца, прысудзілі да турэмнага пакарання. Так вось гэтыя людзі, якія напалі на Стоўбцы, прызналіся, што яны прайшлі курс падрыхтоўкі ў Менску. Ось там іх бальшавікі падрыхтоўвалі, там іх якраз узброілі і там арганізавалі, па сутнасці, гэтую аперацыю. Так вось, 24 год – гэта ключавы момант, таму што палякам трэба было зразумець, што рабіць далей. І калі сітуацыя будзе працягвацца так, як яна ёсць, то хутчэй за ўсё заходняя Беларусь і паўночна-ўсходнія ваяводствы ўсё ж апынуцца ў межах БССР. І рашэнне было прынята ў сэнсе таго, што прыйшлі да высновы, што трэба новую вайсковую фармацыю, вайсково-паліцыйную фармацыю ставіць на мяжы з БССР і з УССР. Так вось, якраз гэтая фармацыя корпус аховы памежжа. Тое, чым я займаюся, тое, пра што я расказваю таксама, гэты КАП, які падпарадкоўваўся Міністэрству ўнутраных спраў, Міністэрству абароны, быў сапраўды добра ўзброены на той момант, і кулямёты ім далі, і гранаты ім далі. І вось гэтыя хлопцы ўступілі на ахову мяжы. Гэта прымусіла з аднаго боку задумацца бальшавікоў, што рабіць далей, бо так проста цяпер уже праз мяжу, якую абаранялі паліцыянты, прайсці не атрымаецца, цяпер уже мяжа ператвараецца, правда, ў зачынены кардон. Але канец актыўнай выведкі звязаны з яшчэ адным інцыдэнтам, гэта 25-й год і так званы ямпольскі інцыдэнт. Там все было звязана з тым, што атрад дыверсантаў, апрануты ў польскую вайсковую форму, быў выціснуты польскімі вайскоўцамі на савецкі бок, з баямі павінен быў адысці з тэрыторыі Польшы, перайшоў мяжу і сустрэў там савецкіх памежнікаў, савецкую памежную заставу, і знішчыў яе, і пайшоў далей у тыл. Так вось, гэта было сапраўды шокам і для палякаў, і для саветаў, бо не было зразумела, што ж адбываецца. Ну, але ж потым бальшавікі разабраліся, накіравалі ноту, вось, палякам папрасілі прабачэння, ну і вось неяк так папыталіся замяць. І галоўнай высновай гэтага ямпольскага інцыдэнта было тое, што бальшавікі вымушаны былі згарнуць актыўную выведку і перайсці да новых відаў выведвальнай барацьбы супраць другой рэчы паспалітай. Ваўчасаў, Арлоўскі таксама вярнуліся ў БССР і пачалі ўжо будаваць сваю новую кар'еру ўжо ў мірнай жыцці, хаця мірнага жыцця ў іх таксама досыць шмат не было.
варта ўзгадаць, што Арлоўскі, напрыклад, потым удзельнічаў у грамадзянскай вайне ў Іспаніі у сярэдзіне 30-х гадоў, да і ўвогуле пачатак ўжо вялікай айчыннай вайны ён таксама сустрэў у шахтах партызанскіх, то бок гэта быў дасведчаны чалавек. І яшчэ забыў сказаць, што Арлоўскі сярод іншага удзельнічаў у якраз такім паляванні на радзівілаў, на апошніх беларускіх некаранованых гэтых каралёў. Альбрэхт Радзівіл, ён перадапошні ардынат, быў такім аб'ектам для якраз нападак з боку, у тым ліку і Арлоўскага. Але ж Радзівіла не атрымалася забіць, але Арлоўскі паляваў на гэтых саноўных асоб, прадстаўнікоў такіх крысовых зуброў, як казалі ў Польшы, уплывовай такой магнатэрыі яшчэ з часоў Вялікага княства Літоўскага, якія не толькі валодалі багаццямі, але таксама мелі свой уплыў на палітыку. Вялікі дзякуй вам за ўвагу, дзякуй за тое, што цікавіцеся беларускай гісторыяй, цягнецеся да беларускай гісторыі. Думаю, што будзе шмат цікавага і абмеркаваць, і расказаць. Глядзіце, сачыце. Таксама падпісвайцеся на канал Гісторыя побач. Это мой уласны канал, там досыць шмат цікавага, гістарычнага, важнага. Шануйце беларускую мінуўшчыну, шануйце нашу мову, глядзіце, сачыце, чытайце кніжкі, хадзіце на выставы, шануйце мову продкаў і цягніцеся, не бойцеся размаўляць па-беларуску. Гэта моцная сіла і сапраўды гэта будучыня і галоўны падмурак незалежнасці нашай Беларусі.